Гуманнасць і міласэрнасць для валанцёраў Чырвонага крыжа не проста словы. Кожны дзень падчас піку каранавіруснай пандэміі яны працягвалі руку дапамогі сацыяльна неабароненым катэгорыям насельніцтва. У нас былі задзействаны валанцёры разнага возраста. Былі валанцёры до 60 лет, работающие людзі, которые высказывалі сваё жаданне паўчастваваць в этой работе в сваё свабоднае время. Вот. У нас былі валанцёры старше 60 лет, которые не выходзілі на аказанне помощі, но которые занимались психосоциальной поддержкой. Валанцёры Красного Креста непосредственно работали с людьми в территориальных центрах, принимали заявки и оказывали доставку людям о том, что, в чем они нуждаются. Вот за этот период волонтерами Красного Креста через территориальный центр, я уже не говорю о той самостоятельной работе, которую они сделали, было выполнено более 1700 заявок для жителей Брестской области. Ва ўрачыстай абстаноўцы самым актыўным і ініцыятыўным валанцёрам добраахвотніцкага руху была выказана падзяка за нялёгкую працу ў перыяд барацьбы з COVID-19. Сярод актывістаў і Александр Вярэніч, які звязаў сваё жыццё з медыцынай. Я не мог астацца ў старане, відзе эту праблему і зная, што магу памочь. Вот. Мы з ними цесна сотруднічалі, работалі, памагалі. Вот. І, к счастью, мы добіліся того, што все пашло на спад, внеслі свой маленькі вклад. Добрыя словы ад тых, хто быў не ў стане або проста не мог выйсці за межы кватэры, дапамагаюць забыцца пра фізічныя і маральныя цяжкасці працы, адзначаюць валанцёры. Очень нервничала, очень переживала. Но вы знаете, они все хотят какой-то душевности, чтобы с ними поговорили. Их даже больше не так интересовало те продукты, те лекарства, которые мы им купим, там, нежели чтобы мы с ними просто что-то обсудили. Они рассказали нам какие-то свои проблемы. Не адвярнуцца ад чужой бяды. Галоўны прынцып, якім кіруюцца актывісты грамадскай арганізацыі Чырвонага крыжа. Гэта вялікая каманда добраахвотнікаў, якіх аб'ядноўвае адна мэта – дапамагаць тым, хто ў гэтым мае патрэбу. Юлія Сілюк, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».